Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Днямі выкладчык Белдзяж універсітэта Павел Баркоўскі звольніўся з працы. Не таму, што знайшоў сабе лепшае ці больш грашовае месца. Звольніўся ў знак пратэсту. Такім чынам, кандыдат філасофскіх навук выказаў сваё стаўленне да таго, што адбываецца ў краіне і прыватнасці у Белдзяж універсітэце. Чаму менавіта звальненне было абранае як адзіны магчымы сродак выказаць сваю пазіцыю, і ці не лепш было прамаўчаць дзеля хаця б сваіх студэнтаў. Пра гэта ўсё, ды увогуле філасофскі погляд на тое, што адбываецца зараз у Беларусі, мы зараз і паспрабуем кінуць разам з маім госцем. У нас у студыі кандыдат філасофскіх навук, былы ўжо цяпер дацэнт кафедры філасофіі і культуры БДУ Павел Баркоўскі. Добрый дзень, спадар Павел. Добрый дзень, дзякуй за запрашэнне. А вот добрый дзень, вот такое звяртанне, вот яно адпаведнае сітуацыі. Наколькі добры? Ну, я думаю, добрый дзень – гэта хутчэй пажаданне, якое мы скіроўваем будучыню. І чым больш такіх пажаданняў мы скіроўваем, тым лепшая наша будучыня будзе. Шмат хто з беларусаў сёння верыць, што і дзень, і будучыня наша будзе добрай. Ага. Думкі матэрыяльныя. Канешне. Все ж таки, давайте патлумачым нашим слухачам, гледачам, чаму? Што стала нагодай для такога, ну, фактычна, рэзкага шляху? Наколькі я ведаю, 15 гадоў аддалі працы ў БДУ і раптам. Прычыны я паспрабаваў патлумачыць у сваім відэазвароце, але, канешне, там досыць кампактная форма. Справа ў тым, што гэта ўжо не першы мой учынак. Першым учынкам была спроба зрабіць забастовачны рух ва універсітэце і прыватнасці на факультэце філасофіі сацыяльных навук. І я разам з некалькімі нашымі выкладчыкамі і студэнтамі цягам усяго гэтага месяца, па-першае, не выконваў працоўныя абавязкі, па-другое, ладзіў пратэсныя акцыі з нагоды тых падзей, што адбываюцца. Таму, у прынцыпе, маё звальненне, відаць, было пытаннем часу так ці інакш, але для сябе я просто зразумеў, што я не змагу вярнуцца ў аўдыторыю пасля вось гэтага месяца барацьбы і просто не змагу гэта зрабіць у тых абставінах, калі БДУ парушае нават свае ўласныя словы пра тое, што мы не будзем звальняць выкладчыкаў з палітычных матываў, мы не будзем ціснуць на студэнтаў ці выкладчыкаў за іх грамадскую пазіцыю. Все гэта парушалася, і я не бачу, як я магу заставацца ў гэтай сістэме. Ведаеце, вот я хочу з вами крыху у часе назад вярнуцца да сваіх. Апошнім часам у мяне в эфіры вельмі шмат людзей, якія яшчэ некалькі месяцаў таму ніякім чынам не праяўлялі ні сваю палітычную, ні грамадзянскую пазіцыю. Людзі жылі такім, скажем, я айцішнік, да прыкладу, у мяне свой айцішны свет, я жыву ў сваім свеце, дзяржава ў сваім свеце, але потым раптам хтосьці з іх вырашыў раптам, а я пайду паспрабую паўдзельнічаць у выбарчым працэсе, мы нешта зменім. Нехта пасля 9 жніўня сказаў, я не магу трываць. І я думаў, да вас такое пытанне таксама звярнуць, што стала кропкай вашага, пасля якога вы вырашылі, мне трэба пайсці там, неяк праявіць сваю грамадзянскую ці палітычную пазіцыю, але потым я там крыху паглядзеў, рыхтуючыся да эфіра. Я так ведаю, у вас бэкграунд такі за плячыма, супраціву, скажем так, немаленькі. Ён куды меншы, чым у людзей, якія сябе прафесійна прысвяцілі барацьбе за вяртанне дэмакратычных і грамадзянскіх правоў у краіну. Але, натуральна, як і большасць грамадзян, я удзельнічаў у нейкіх палітычных мерапрыемствах выключна ў нейкія вострыя моманты нашай гісторыі. Увесь астатні перыяд я звычайна рабіў сваю працу, рабіў тое, што лічыў важным, патрэбным для гэтай краіны і не звяртаўся да прамой палітыкі. Давайте возьмем 2010 год.
Ну, у 2010-м, як і шмат хто з маіх грамадзян, я таксама выходзіў на плошчу, быў зняволены на 15 сутак. І, в прынцыпе, не шкадую, што Новы год сустракаў у камеры разам са сваімі аднадумцамі. Наколькі я ведаю, вы потым абскарджвалі прысуд і нават звярталіся ў міжнародныя структуры. Так, мы прайшлі вельмі цяжкі і працаёмкі шлях разам з Сергеем Устінавым, чалавекам, які зараз узначальвае праваабарончую арганізацыю Лотренд, здаецца, яна зараз называецца. І мы дамагліся таго, каб пасля бясплённых зваротаў у мясцовыя судовыя інстанцыі, уключна з Вярхоўным судом, наша справа была разгледжаная ў міжнародным судзе, ну, дакладней, камісіі па правах чалавека. Там мы атрымалі станоўчы вырак праз пасіўнасць беларускага афіцыйнага боку фактычна. Немагчымасць абвергнуць нашыя патрабаванні. І такі сапраўды вырак мы атрымалі, але, натуральна, у Беларусі штосьці даказаць, штосьці афіцыйным інстанцыям давесці на гэты конт немагчыма. Таму, в прынцыпе, мы ў нейкі момант проста гэтую працу спынілі і там ужо не даводзілі да новага віткую размову на гэты конт. Ну, такім чынам, бачыце, ўсё ж такі не новы чалавек у гэтай барацьбе за змены да лепшага ў краіне. Давайте вернемся да дня сённяшняга. Ведаеце, калі склалася сітуацыя вось з Купалаўскім тэатрам, калі акторы на знак пратэста там сышлі з тэатра, шмат хто і пісаў наконт таго, што вот дарэмна яны так зрабілі, хай бы заставаліся, хай бы прамаўчалі, але вот ўсё ж такі гледачам, сваім прыхільнікам праз свае пастаноўкі даводзілі сваю пазіцыю і гэтак далей, гэтак далей. Нават Пазняк выказаўся у такім жа самым ключы. Іншыя таксама былі выпадкі, калі казалі людзям, што не трэба было сыходзіць, трэба было прамаўчаць. У вас вот такой думкі не было, што не, я застануся, ну, хаця б дзеля сваіх студэнтаў? Натуральна, я шмат вагаўся, перш чым як прыняць гэтае рашэнне, і я зрабіў яго не адзін. І пытанне ў тым, што з аднаго боку можна спрабаваць змагацца, як і заўжды, вось гэтымі партызанскімі італьянскімі спосабамі, даводзіць сваю думку в аўдыторыі ці са сцэны. Але цяпер, калі дзеянні сістэмы робяцца такімі надзвычай рэпрэсіўнымі, надзвычай паказальнымі, калі ідэалагічны ціск проста вось падвышаецца да неверагоднага градусу, я проста не ўяўляю, як гэта можна рабіць без таго, каб на цябе ціснулі кожны дзень, каб цябе не выціскалі з гэтага поля, і каб наогул магчы нармальна выконваць сваю працу. Сёння мне было б гэта вельмі цяжка зрабіць. Ну, акрамя таго, што для мяне асабіста было з маральнага пункту гледжання вельмі цяжка вяртацца да працы, да нармальнага жыцця, калі вось у краіне пасля падзеяў, вядомых падзеяў жніўня, фактычна зараз існуе рэжым беззаконня, рэжым гвалту, які працягваецца і працягваецца ў грамадстве. І вось проста выконваць свае абавязкі, на мой погляд, зараз недастаткова. Добра, а не проста выконваць свае абавязкі, а рабіць усё, што вы рабілі, ну, у сэнсе, па-першае, спрабаваць зладзіць там вот страйкі, арганізоўваць вот нейкія такія пратэстныя мерапрыемствы, назовем это так, у самім універсітэце, падчас лекцый, ну, неяк так праводзіць паралелі з сучаснасцю і гэтак далей. Я да таго, што калі б ўсё ж такі вы так гнулі сваю лінію, застаючыся там, да, хутчэй за ўсё, вас бы звольнілі, але гэта, можа быць, выглядала бы інакш, бо зараз напішуць, што ён даў слабіну, ён там напісалі.
бачыце, ўжо напісалі, даў слабіну, яшчэ там скажуць, што можа быць там забаяўся ці яшчэ што-небудзь, ну ўсё ж таки выглядала б крыху інакш. Магчыма, з іншага боку, чаму я пайшоў на такі крок, я быў ну так вельмі моцна расчараваны пазіцыяй і сваіх калег, ну і чаго таіць і большасці студэнцкай супольнасці. Гэта пазіцыя вельмі пасіўная, яна грунтуецца на хутчэй абарончых псіхалагічных схемах, і я не бачу, як бы я мог яшчэ большай ступені, знаходзячыся ўнутры, расхістаць вось гэтую сітуацыю. Я ж не сыходжу зусім, я застаюся у тэлеграм-канале мясцовага стачкаму, умоўна назовем яе так. Я буду дапамагаць сваім студэнтам і выкладчыкам, хто застаўся яшчэ ў барацьбе, рабіць гэтую барацьбу. Іншая справа, што я там ужо не буду легітымным перамоўшчыкам з дэканатамі ці з нейкімі такімі афіцыйнымі структурамі, але не магу сказаць, што яны дагэтуль вельмі ўжо шмат да нас прыслухоўваліся ці вельмі шмат нам давалі нейкіх саступкаў. Таму вось з маёй пазіцыі мала што змяняецца, звольніўся ты ці знаходзішся на сваім месцы. Я спадзяюся, што мой прыклад, наадварот, можа больш дазволіць задумацца тым людзям, якія яшчэ застаюцца працаваць у гэтай сістэме, задумацца і ўзважыць, якія іх маральныя аргументы на карысць таго, каб фактычна падтрымліваць сваім бяздзеяннем всю тую сістэму, якая ўсталявалася ў краіне і працуе ўжо больш за 20 год. Вы лічыце, што задумаюцца? Ну, калі пасля 9-10 жніўня не задумаліся, калі не задумаліся раней, пабачыўшы, як лічылі галасы, скажем так, то зараз задумаюцца? Ведаеце, людзі яны такія цікавыя істоты. Для іх нават жахлівы досвед, які адбываецца недзе з невядомымі людзьмі, менш уплывае на іх як учынак, які яны бачаць ад блізкага чалавека. Таму натуральна, што для мяне таксама дзіўна, што людзі пасля падзей 9-12 жніўня могуць выкладаць філасофію ці музыку ў краіне і нічога пры гэтым не адчуваць. Але калі яны пабачаць прыклады таго, што людзі могуць сапраўды дзеля сваіх поглядаў нават пакідаць сваю працу, якую яны прысвяцілі вялікую частку жыцця, і гэта нармальна рабіць у тых абставінах, калі ты не можаш інакш змяніць сістэму, як проста выйсці з яе. Я думаю, для іх гэта будзе, можа, нават большым штуршком, урокам, чым калі яны проста абстрактна разумеюць, што ў краіне ўсё не ў парадку, што былі нейкія фальсіфікацыі, нейкі гвалт, які ці то фейк, ці то не фейк. Ну, вы разумееце, як гэта ўсё падаецца праз сродкі масавай інфармацыі. Мы даўно чулі пра тое, што спорт ён па-за палітыкай. Ну, у мяне не адзін раз апошнім часам былі ў гасцях спартоўцы, якія падпісаліся пад заявай супраць гвалту, якія выходзяць на акцыі салідарнасці, якія тлумачылі, што ўсё ж такі і спорт не можа быць па-за палітыкай. Але тое, што адукацыя павінна быць па-за палітыкай, гэта таксама застаецца такой тэзай. Вось Анатоль Старкоў піша: у ВНУ не павінна быць палітыкі. Са студэнтаў трэба рабіць спецыялістаў ва ўсіх галінах беларускай гаспадаркі, а не бел-чырвона-белых палітыканаў-змагароў. Так, гэта пазіцыя, якую вельмі любяць тыражаваць адміністратары універсітэта рознага ўзроўню. Універсітэт па-за палітыкай. Але ці насамрэч гэта так, калі давайце разбярэмся. Насамрэч, шмат якія мерапрыемствы менавіта палітычнага складніку у нас адбываюцца проста пад іншым соусам. Іх называюць грамадзянска-патрыятычнымі. Ну, напрыклад, любыя мерапрыемствы, якія ладзяць БРСМ ці Белая Русь, арганізацыі грамадскія, якія маюць, напрыклад, у БДУ магчымасць працаваць легальна,
у адрозненне ад іншых грамадскіх арганізацый, скажем так, з іншымі палітычнымі поглядамі. Яны таксама ж праводзяць рознага кшталту канферэнцыі і мерапрыемствы, у якіх палітычны такі складнік гучыць таксама вельмі яскрава. Ад святкавання 100-годдзя ленінскага камсамолу да якога-небудзь форума па каляровых рэвалюцыях. І у гэтым сэнсе універсітэт ужо не па-за палітыкай. Па-другое, нават у статутах большасці універсітэтаў запісана, што універсітэт займаецца не толькі чыста навучальным працэсам. Ён займаецца працэсам яшчэ і выхаваўчым, і па сутнасці ён спрыяе выхаванню грамадзян. Грамадзянскае патрыятычнае выхаванне гэта не выхаванне ў духу вернасці прэзідэнту ці нейкай вертыкалі ўлады. Гэта фактычна ідзецца пра выхаванне маральна-грамадзянскіх пачуццяў у навучэнцаў. І тут мы можам казаць, што калі мы назіраем такія факты, што адбываюцца ў Беларусі зараз, гэта нават не наўпрост палітычнае поле. Гэта закранае нашы больш базавыя грамадзянскія правы. Правы на тое, каб нас не катавалі, каб нас не збівалі за нашыя погляды ці за тое, што мы ўдзельнічаем у нейкіх мерапрыемствах. Каб нам не хлусілі, калі мы выбіраем нашу ўладу. Гэта такія рэчы, якія падставова ляжаць, на якіх базуецца якраз палітыка. Калі яны разбіраюцца, пра якую палітыку далей можа ісці гаворка. Я не агітую ні за камуністаў, ні за лібералаў, ні за правых, ні за левых, калі знаходзішся ў аўдыторыі. Але некаторыя рэчы, яны базавыя рэчы, яны ўвайшлі ўжо ў сусветны досвед. Гэта дэкларацыя правоў чалавека, якую падпісалі ўсе дзяржавы члены ААН. Гэта проста тыя рэчы, якія не мусяць ігнаравацца. І вось казаць, што універсітэт па-за палітыкай і таму ён можа ігнараваць такое, гэта насамрэч нейкае крывадушча. Цалкам з вами згодны. Антон, дзякуй, Павел, за вашу пазіцыю. Ваш студэнт. Студэнт. Трэба звяртацца больш паважна да свайго выкладчыка. Хаця б спадар Павел напісалі бы, калі ўжо там. Тым не менш, вось такая падзяка. Валер Бардун, крыху не згодны з вами. Вось я зусім не падтрымліваю звальнення. Хочаш пратэст, выкладанне выключна на беларускай мове мацней за Фауст Гёта. Ды нават часовая трасянка, калі выкладач не меў раней практыкі мовы. Яна будзе прыкладам грамадзянскай смеласці і вартае разуменне і пераймання. Гэта не зусім не страшна, гэта будзе відавочнай падтрымкай незалежнасці і дэмакратыі Беларусі, карысна студэнтам, ды і стратэгічна важна. Хто ж яшчэ, як неразумны выкладач, будзе выхоўваць беларусаў з нашай моладзі. Ну, калі хочаце, можаце дадаць, але як па мне, вы ўжо вось сваімі папярэднімі адказамі пра тое, што мова, канешне, важна, але ёсць такія базавыя правы, якія абавязаныя таксама, без якіх немагчыма працаваць у нармальных умовах, гэта ўсё ж такі, я так думаю, адказ. Но калі хочаце, можаце дадаць. Я такі маленькі каментар зраблю, не па сутнасці, а па форме. У нашых вось гэтых допісах вельмі часта гучаць засцярогі, якія мы атрымалі як свой вопыт вось гэтага бясконцага жыцця ў чаканні нейкіх перамен. І на будучыню мы таксама глядзім вось з гэтай жа оптыкай. Прафесіяналы сыходзяць, хто застанецца, што будзе з намі заўтра. Давайце думаць пра тое, а як гэтае заўтра наблізіць? Як зрабіць так, каб ужо заўтра змянілася і нешта ў краіне, і нешта на ўсіх узроўнях жыцця, уключаючы адукацыю. І тады гэта ўсё адбудзецца, і не трэба будзе нам думаць пра тое, правільна ці неправільна, што вось у цяперашняй сітуацыі людзі нязгодныя з сістэмай сыходзяць. Давайце будаваць будучую Беларусь ужо сёння, і тады гэтая сістэма зменіцца іншай. Пра рэакцыю. Якая была рэакцыя адміністрацыі універсітэта на ваш сыход? Я ведаю, што яна была такая досыць дзіўная.
Ну так, у нашай ніве надрукавалі нібыта афіцыйны каментар адміністрацыі, праўда, без подпісаў, таму я не магу сказаць, чый прыватнасці гэта быў ліст. Ну, але відавочна, што задача любой адміністрацыі паказаць, што насамрэч сістэма працуе добра, калектыў выконвае свае абавязкі, студэнты вучацца, а любыя дысідэнты і смуцьяны гэта нейкі такі маргінальны фактар. І маргіналізаваць асобу таго, хто не згодны, гэта, ў прынцыпе, практыка, прынятая з савецкіх часоў. Можна ўзгадаць, як там шельмавалі таго ж Сахарова ці іншых дысідэнтаў савецкага часу, як прыніжалі іх заслугі навуковыя ці педагагічныя. У гэтым сэнсе рэакцыя чаканая, рэакцыя, не тое, каб сказаць, для мяне асабліва маральна, але яны маюць права мець такую пазіцыю, яны маюць права яе выказваць, і я ім гэтае права магу дараваць. Іншая справа, што чамусьці вось дзіўная рэч. Калі мы вялі размову з адміністрацыяй, нам весь час падкрэслівалі, што вы не можете адказваць за весь факультэт, вы не можете адказваць за ўсіх выкладчыкаў, студэнтаў, калі нешта прамаўляеце. І мы сапраўды гэта звычайна рабілі ад уласнага імя, ад імя тых, хто пратэстуе. Але сабе адміністрацыя дазваляе выказвацца ад імя ўсяго факультэта, усіх выкладчыкаў і студэнтаў. Хто ім даваў такое права, адкуль у іх такая магчымасць, мне не зразумела. Я перакладу з філасофскай мовы на звычайную. Спадара Паўла абвінавацілі ў тым, што ён не карыстаецца павагай ні сярод калег выкладчыкаў, ні сярод студэнтаў, і ввогуле ледзь там не закінуў сваю працу і робіць яе, так сказать, апусціўшы рукавы. Але ў нас ёсць караценькае такое відэо. Адна з калег спадара Паўла запісала яго. Калі ласка, вось іншае меркаванне пра тое, што сябе уяўляе як выкладчык, як спецыяліст спадар Павел. Калі ласка. Павел Владимирович открыто выразил свою личную позицию. Это его право, которое гарантируется Конституцией Республики Беларусь. К сожалению, в ответ последовало практически анонимное высказывание от лица БГУ о том, что доцент Барковский уволился вовсе не в связи с побуждениями своей совести, а из-за того, что он потерял авторитет среди коллег из-за отсутствия поддержки его гражданской позиции проведения забастовки на факультете в БГУ. И далее идут еще цифры, озвучивающие рейтинг преподавателя в университете, его нагрузку и так далее. Считаю лично необходимым сказать, что я очень уважаю Павла Барковского как ученого, преподавателя и достойного человека. Я лично активно поддерживаю позицию забастовки, предложенную Павлом, поскольку ни в коем случае нельзя закрывать глаза на происходящее насилие, ложь, нарушение Конституции и законодательства Республики Беларусь, которые мы наблюдаем в последнее время. Позиция БГУ, которую выразил кто-то безликий, не указавший себя, очерняет, в общем-то, не преподавателя Барковского, а, к сожалению, очерняет сам университет. И это прискорбно осознавать. Ну, вось такое меркаванне вашай калегі Тацяны Сініцы. Спадар Павел, і все ж такі, сышлі, вы сыходзілі у нікуды, як кажуць, ці ўсё ж такі былі нейкія такія думкі, куды я пайду, што буду рабіць? Ведаеце, у мяне, канешне, ёсць знаёмыя, сябры, якія прапаноўваюць, і раней прапаноўвалі, зараз прапаноўваюць мне нейкія варыянты знайсці новую працу ці там стажыроўку, напрыклад. Але насамрэч я, калі рабіў гэты крок, не надта апякаўся гэтым пытаннем. Я не тое, каб адшукаў сабе новае добрае месца для працы і вось хацеў бы туды з радасцю перайсці. Для мяне гэты крок
у нечаму нікуды, і я зараз буду аглядацца і думаць пра тое, як мне далей, ці варта мне наогул заставацца ў акадэмічнай кар'еры ў дадзены момант, ці варта перакваліфікавацца ў нейкую іншую дзейнасць, ці, магчыма, мне варта там зрабіць сабе стажыроўку, каб узнавіць свае стасункі з замежнымі калегамі, але гэты крок для мяне будзе менавіта цяперашняй думкай, цяперашняй маёй сітуацыі. Гэта не было запланавана ад пачатку. Ну, вы ведаеце, зараз вельмі такая моцны ўзровень салідарнасці у нашым грамадстве, і я ведаю шмат прыкладаў, калі вось чалавек, праявіўшы сваю грамадзянскую пазіцыю, там альбо быў звольнены, альбо сыходзіў сам, і нечакана для сябе атрымліваў шмат розных прапаноў па працу, супрацу і гэтак далей з розных бакоў. Таму я спадзяюся, што і вас таксама не кінуць у гэтай сітуацыі беларусы, але вот з гэтай нагоды, калі глядзець на, скажем, як частку беларускага грамадства і калектыў БДУ, ну і студэнтаў БДУ, і зараз вот перавесці гэта ўсё на ўсё беларускае грамадства. Нам зараз кажуць пра тое, што беларускае грамадства так змянілася, так моцна змянілася, так незваротна змянілася. Але вот калі вот так вот гэту вот перавесці, змянілася моцна? Я думаю, змены адбываюцца. Яны адбываюцца заўважна нават у параўнанні з тым жа 10-м годам. Тады толькі пачыналася тая хваля салідарнасці, пра якую вы слушна ўзгадалі, а цяпер жа яна ўжо відавочна набывае новую моц. Людзі сапраўды гатовыя падтрымліваць адзін аднаго не праз нейкія сваяцкія сувязі ці супольныя знаёмствы, а таму, што яны падзяляюць агульную ідэю, агульную візію будучыні. Многія цяпер кажуць, што беларусы сабе пачынаюць адчуваць нацыяй. І ў гэтым сэнсе я думаю, што грамадства мяняецца, бачна, наколькі ўзрастаюць гарызантальныя сувязі, усе гэтыя дваравыя супольнасці, все гэтыя прыкметы народнай барацьбы, якія вось штодзённа вядуцца і супраць якіх ніякай цэнтралізаваная сістэма не можа даць рады, яна паказвае, што грамадства ўжо не гатова вярнуцца ў той стан апатыі, у той стан нейкай такой дэпрэсіўнай пакорнасці, у якой яно жыло вельмі на вялікі час. Канешне, у людзей, якія працуюць на дзяржаўнай структуры, у іх, канешне, большы рэзерв вось гэтай пакорлівасці. Яны ў большай ступені гатовыя мірыцца з чорнымі бакамі гэтай сістэмы. Але нават у іх паступова ўжо крытычны парог пераадольваецца, і нават гэтая сістэма пачынае трашчаць. Я вот, калі раней мы разважалі пра беларускае грамадства, пра беларусаў, вось гэтая старадаўняя прымаўка ці пазіцыя нават «Мая хата з краю», яна была вельмі актуальнай. На сёння гэта ж застаецца актуальным для беларусаў? Ну, у большасці выпадкаў так. У нас сапраўды людзі дастаткова ізаляваныя і вельмі неахвотна ідуць на кантакты, на наладжванне нейкіх сувязяў. І гэта нам замінала і да пэўнай ступені зараз замінае таго, каб вось салідарна ўсё зрабіць і там змяніць у гэтай краіне. Іншая справа, што зараз насуперак вось гэтай сапраўды распаўсюджанай ментальнай устаноўцы беларусы пачынаюць змяняцца, пачынаюць у большай ступені давяряць адзін аднаму, у большай ступені пакладацца на ўласную салідарнасць, на тое, што калегі, сябры, знаёмыя, проста людзі спачуваючыя не пакінуць у бядзе самотнымі. Што нават калі ты страціў працу ці страціў здароўе ці штосьці з табой такое адбылося, заўжды знойдуцца людзі, якія змогуць даць табе рады. І вось гэта разбурае вось гэтую апрачонасць, вось гэтую самавітасць беларуса, якія прывыклі пакладацца толькі на саміх сябе, у лепшым выпадку толькі на сваіх сваякоў.
А вось гэтыя налажванне гарызантальных сувязяў, вось гэтыя ўсе дваравыя сустрэчы, гэтыя акцыі вялізныя, якія адбываюцца не толькі ў цэнтры Мінска, але і вось па спальных раёнах і гэтак далей. Усё вот гэта, пра што мы зараз кажам. От на уладу, на чынавенства, на вот гэты падмурак, на якім стаіць это, яно неяк уплывае ці не? Вот шмат ад самага пачатку ўсіх гэтых пратэстаў наш такі вядомы, мой любімы эксперт-палітолог Артём Шрайбман любіў казаць, што сістэма пачынае сыпацца. А вот вам бачыцца, што яна сыпецца? Я бачу, што ў іх пачынаецца нейкі крызіс кіравання. Цяжка кіраваць людзьмі, якія не хочуць прызнаваць твою ўладу над імі, якія супраціўляюцца вось праз такі штодзённыя акцыі непадпарадкавання. Бо ўсе гэтыя вось сустрэчы, вся гэтая дваравая актыўнасць, вулічная актыўнасць, яна паказвае, што беларусы больш не хочуць існаваць у тых межах, якія ім вызначыла раней улада. У межах фактычна праца, дом, прыватнае жыццё і мінімум палітыкі. Цяпер людзі гатовыя казаць: не, мы так не хочам, у нас ёсць правы, у нас ёсць свае памкненні, у нас ёсць свая візія будучыні, мы не хочам змярацца з тым, што вы нам гэта не даеце рабіць. І яны вось так пратэстуюць, яны гэта робяць, і ўладзе все цяжэй з гэтым змагацца, все цяжэй замалёўваць гэтыя бясконцы бел-чырвона-белыя стужачкі паўсюль, караблікі вылоўліваць, сажалак, затрымліваць все новых і новых актывістаў, якіх все меней не робіцца, як гэта было звычайна, а наадварот, яны як гідра выпускаюць все новыя і новыя галовы. І, канешне, для улады, якая так ці інакш скіраваная все ж таки на кропкавыя рэпрэсіі, на ціск прадметны, канкрэтны, гэта вельмі сітуацыя, якая ставіць іх у разгубленасць. А супраць каго ваяваць? Яны вось выштурхоўваюць адзін за адным чалавека, на яго пачынаюць нейкія рэпрэсіі кідаць, і вельмі здзіўляюцца, што гэта ніяк не спыняе сітуацыю, што гэты чалавек гэта проста частка вось таго шматтысячнага, мільённага ўжо можна амаль што сказаць, цела беларусаў, і гэта змаганне фактычна з Беларуссю, з беларусамі, а не з канкрэтным там севярынцам ці лябедзькам, як гэта было калісьці. Ірына Азёма, калі афіцыйныя органы выказваюць незадавольванне спецыялістам і ачарняюць яго годнасць, гэта непараўнальны паказнік, што чалавек і як спецыяліст найлепшы. Алена Шаціла, вялікі дзякуй, прыгожая родная мова, захапляюся. Ольга Бакарэвіч, безмозглая адносіна ўлады да ўходу спецыялістаў, да таго ж, якія маюць на навуковыя званні, абурае. Алена Камянецкая, мы разам. Тым не менш, мы зараз маем прыклады такой, нават не буду слова ўжываць, проста помсты тым, хто выказаў такую вось сваю пазіцыю, прычым выказаў яе гучна. Мы бачым, як затрымлівалі праз пэўны час пасля звальнення таго ж самага Дудзінскага. Вось сёння прыйшла навіна пра тое, што затрымалі дзяўчыну, якая сышла з БТ і уладкавалася ў народную волю. І такіх прыкладаў мы маем даволі. Вы не думалі пра тое, што вось зараз прыйдуць і за вамі? Ну, такая пагроза заўжды існуе. І, натуральна, чаму я і пачаў увесь свой гэты пратэсны рух зараз, таму што я базава не адчуваю сабе бяспекі як грамадзянін. Я не ведаю, па якой нагодзе да мяне могуць прыйсці в органы і штосьці пачаць супраць мяне рабіць нейкія справы. І вось гэтае базавае пачуццё нейкай бездапаможнасці, прававога проста адсутнасці прэзумпцыі невінаватасці ў гэтай краіны. Гэта вось адзін з тых вострых момантаў, якія і зрабілі Беларусь 2020. Гэта тое, супраць чаго, відаць, і супрацьстаяць большасць грамадзян. Гэта вось нежаданне жыць у сістэме, якая можа зрабіць з табой все, што заўгодна, а ты супраць яе нічога не можаш.
Чамусьці крымінальныя справы супраць гвалту на супрацоўніка міліцыі заводзяцца ў вялікіх колькасцях, і ніводнай крымінальнай справы паводле фактаў тых самых катаванняў і збіццяў падчас мірных акцый не праводзіцца. Як людзі павінны рэагаваць на тое, што фактычна улады гуляюць з ім у гульню. Закон толькі з намі, закон толькі за нас, вы па-за законам. Ну, не з пустога, відаць, месца кажуць юрысты, адвакаты пра тое, што ў краіне зараз адбываецца прававы дэфолт. Дзякуй вялікі, моцы вам і добрай працы у далейшым. Я нагадаю, што з намі зараз у эфіры быў кандыдат філасофскіх навук Павел Баркоўскі. Зміцер Лукашук працаваў для вас у эфіры. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Да сустрэчы. Беражыце сябе.